Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры для вас працуе Зміцер Лукашук. Это сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І сённяшняй маёй суразмоўцай будзе менеджерка гурта «Разбитое сердце пацана» Настасья Доль. Добрый день, Настасья. Прывітанне. Ну што ж, нагоду для таго, каб нам сёння сустрэцца, я працытую. Цытата з афіцыйнага тэлеграм-канала «Муз Беларусі». Несанкцыянаванае масавае мерапрыемства з выкарыстаннем БЧБ-сімволікі актывістаў дэкструктыўных тэлеграм-каналаў, якое праходзіла на турбазе «Аганёк пад Смалявічамі», сарвалі супрацоўнікі АМАП. Гераічна сарвалі, я б нават дадаў гэтае вот такое слово, просіцца яно сюды. Адбылося гэта ўсё 13 лютага напярэдадні Дня закаханых. Настасья, вы прысутнічалі на гэтым вот шабашы. Так. І що ж таки раскажыце мне, што ж гэта было за несанкцыянаванае масавае мерапрыемства? Несанкцыянаванае масавае мерапрыемства это быў канцэрт гурта «Разбитое сердце пацана» для смалявічскіх фанатаў. Вось. Да дня Святого Валентина, да дня ўсіх закаханых. Нас туды клікалі вельмі ўжо даўным-даўно, і ўсё ніяк не атрымлівалася, і месяцы за 2-3, можа быць, мы дамовіліся пра тое, што Дзень закаханых будзе з гуртом «Разбитое сердце пацана». Вось, і так, мы туды прыехалі і выканалі роўна одну песенку. Ну, але як гэта у сэнсе вот арганізацыі выглядала? Ну, я разумею, што вот ёсць такія канцэрты у клубах, там, ці яшчэ там, ці палацах культуры, дзе трэба браць нейкую гастрольку, там, ці дазволы, ці яшчэ што-небудзь. Тут мерапрыемства, паколькі гэта база адпачынку. Ну, як бы, так бы мовіць, для сваіх. Это было выключна для сваіх мерапрыемства. Так, знешне это быў такі карпаратыў, вот так мы это называлі, на невялічкую колькасць людзей з запрашэннем музыкальных гасцей. Вось. Такім чынам сабраліся свае людзі, прыехалі, гэта ў лесе недзе, даехалі вот на машынах, сабраліся. Так, так. Прыехалі «Разбитое сердце пацана», судзячы па апісанню, не адныя былі. Так, была яшчэ спявачка Ліар, прыехала з намі разам, і кавер-гурт «Ок-бэнд», падаецца. Ввогуле, вы кажаце, што дамаўляліся за 2 месяцы. Вам гэтае месца, гэтая база ввогуле была знаёмая? Вы ведалі, куды едзеце? Менавіта гэтая база нам не была знаёмая. Мясцовыя фанаты казалі, што это будзе дзесьці пад Смалявічамі. Вот, те менавіта мы не ведалі. Там за дзень у дзень яны нам скінулі спасылку на гэтае месца. Такім чынам атрымліваецца, што нават музыкі да апошняга дня не ведалі, дзе гэта карпаратыўчык гэты будзе адбывацца. Так, мы не ведалі. Ну, але, в прынцыпе, нам было не вельмі істотна, бо мы ведалі, што такія карпаратыўчыкі там у Смалявічах адбываюцца. Мы былі не першым гуртом в такім фармаце невялічкім. Туды прыязджалі яшчэ іншыя гурты, і наш выступ, падаецца, быў ці 3-ці, 4-ці вот такіх сустрэчах з музыкамі. Это такія мясцовыя смалявіцкія фанаты айчыннай музыкі, ладзяць такія традыцыйныя сустрэчы, ладзілі там ці не там, ну, ладзілі такія для сябе. Так, так. Як ўсё адбывалася? Ну, вось, сабраліся, все свае, людзей не шмат, не тысячы там сабраліся, судзячы па тым, што, як пісалі, затрымалі ўсіх прысутных, а ўсе прысутныя гэта там каля 70 чалавек разам з музыкамі атрымліваюць. 67, калі быць дакладным. Да, то есть разам з музыкамі 67 чалавек. Сапраўды такі невялічкая, абсалютна лампавая, як кажуць, імпрэза. І вот, і што? Мы сабрались до Дня Святого Валентина.
госці, фанаты, яны такія апранулі чырвоныя колеры, спадніцы, сукенкі, вельмі шмат было сямей, муж з жонкай, ну, было там некалькі дзетак. Вот, і все это вот, реально выглядала так па-святочнаму з каханнем. Пачалі мы каля 20:00. Спявачка Ліар заспявала сваіх 5 трэкаў. Вось, потым выйшлі на сцэну ребята з РСП і заспявалі вось адну песню. І реально на апошнім акордзе, так на апошняй ноце адчыняюцца дзверы, і з двух там галоўны ўваход і не галоўны, і вот з двух этих бакоў залетает. Нам сказалі 30 чалавек АМАПа, плюс там былі супрацоўнікі міліцыі, такі не ў форме АМАПа, а ў форме міліцыі. Вось, і яны адразу пачалі крычаць лицом к сцяне, лицом к сцяне. Гэта дастаткова было шокава для ўсіх, і таму першыя секунды нават не паверылася, што это рэальнасць, а не пастаноўка тэатральная. І потым ужо ў размове з людзьмі, якія там былі, шмат хто казаў, што мы думалі, это ТРСП спачатку, што ТРСП придумала вот нам такую тэатральную пастаноўку. Ну і, конечно, хтось там з РСП думаў, што это пастаноўка ад смалявічскіх фанатаў. А гэта аказалася пастаноўка ад смалявічскага РУС. Так, ад смалявічскага РУС, але супрацоўнікаў АМАПа няма ў Смалявічах. Это был АМАП Менскай вобласці, атрымліваецца, як нам сказалі. І, ну, потым, калі ўжо было такое агрэсіўнае лицом к сцяне, мы ўжо зразумелі, што это не шутачкі, не жартачкі. Да, і адразу у нас усіх пачалі забіраць асабістыя рэчы, телефоны. Вот. Ну і, конечно, там было такі першыя некалькі хвілінаў было дастаткова агрэсіўна і жорстка з іх боку, каб мы зразумелі, што не трэба нешта там паварочваць голову лішні раз, рыпацца альбо размаўляць. А ввогуле, ну вот вы кажаце першыя воклічы тварам да стенкі, лицом к стене, как они умеют говорить это на человеческом языку. Але потым больш былі нейкія, таму што калі слухаеш аповеды тых людзей, якія трапіліся пад такого кшталту затрыманні, будь-то падчас маршаў ці яшчэ дзе, то кажуць пра вельмі такія абразы. Справядлівасці раді, калі там трэба было схадзіць у прыбіральню альбо папіць вадзічкі, то это было без праблем зрабіць. То есть там такой жорсткасці ў стаўленні да нас не было. Настасья, калі паглядзець здымкі, фотаздымкі, якія выкладываў той же самы вось тэлеграм-канал МУС, там бачна, што на стале там ці пад сталом нейкія там пляшкі ад-пад гарэлкі, з-пад гарэлкі ледзь там не ўся зала гэтымі пустымі пляшкамі гарэлачнымі закіданая. Ввогуле, што за атмасфера была? Усе там п'яныя былі там ці невядома там чым займаліся, ці вот што было насамрэч? Там реально стаяла некалькі сталоў з ежай. Вось было шмат там печенькаў, нейкія канапкі з калбасой. Вось, ну і, конечно, был нейкі алкаголь, бо это карпаратыў такой святочны настрой. Але п'яных я ніводнага чалавека там не бачыла. Пры тым, што потым ужо ў раусе шмат каму рабілі асвідзетельстваванне. Вось, і наколькі я чула, ад супрацоўнікаў там было 99% цвярозых людзей. Ну, в прынцыпе, калі чалавек, выбіраючыся на тое, каб адпачыць пасля працоўнага тыдня, і па выніку там выпіў якіх-небудзь 50-100-150 грамаў. Конечно, гэта не забаронена, і, в прынцыпе, для карпаратываў, для такіх вечарынаў вполне себе нормально. Я думаю, што калі так вот заскочыць на карпаратыў МУСа ці АМАПа, то там не з-пад бураціна будуць бутэлькі стаяць. Як і на любым карпаратыве. Дзіўная сітуацыя. Дарэчы, вот якім, так бы мовіць, чынам вас везлі
с базы адпачынка у РУС, тому что я чытаў про тое, что некаторыя госці ехалі туды ў міліцыю здавацца на ўласных машынах. Відавочна, не хапала месца ў аўтобусе, бо яны, можа быць, разлічвалі там на меншую колькасць людзей на карпаратыве, так мовіць. І таму все кіроўцы, якія былі за астраном, яны паехалі самі на сваіх машынах з наглядам. То есть у кожнай машыне быў чалавек з АМАПу альбо супрацоўнікаў, які кантраляваў праезд кіроўцаў да Рауса Смалевічскага. Ці былі размовы альбо падчас затрымання, альбо потым з нагоды таго, што яны там разлічвалі пабачыць. Яны ехалі аж цэлы АМАП Мінскай вобласці там накрыць базу тэрарыстаў, і яны рыхтаваліся да ўзброенага супраціву. Ці якія былі чаканні? Што яны казалі? Мы прыехалі, вас тут экстрэмістаў, вы тут невядома што тут ужо рыхтавалі. Я не ведаю дакладна, якія іх былі чаканні. Я ведаю толькі, што ў іх было здзіўленне, калі яны зайшлі, што тут адбываецца нейкае спакойнае сабе свята. Пра гэта здзіўленне я ведаю, а чаканні якія, то мне невядома. А потым, калі складалі пратаколы, там былі ж нейкія размовы, там не выказвалі нейкія прэтэнзіі, што там змагары, што вы тут хацелі, што не падабаецца. Яны выказвалі толькі сваё незадавальненне тым, што ў нас масава несанкцыянаванае мерапрыемства. І гэтым і аперавалі. Что вы хотите, у вас массовое несанкционированное мероприятие, нужно было брать разрешение. Наконт, калі чытаць, вяртацца да гэтага паведамлення мусаўскага, БЧБ сімволіка. Было там былі ўсе закутаныя ў бел-чырвона-белыя сцягі хадзілі, і што там было з сімволікай? Справа ў тым, што там былі стаканчыкі белыя, на якіх быў скотч, такі, падаецца, дзесьці на фотаздымках павінна фігураваць, быў чырвоны скотч, ізалента. А наконт, там еще быў такі папулярны фотаздымак, які да кожнага з нас прыклалі ў асабістую справу, дзе стаіць там групка людзей са сцягамі. Але я насамрэч, калі пабачыла гэты фотаздымак, была таксама здзіўленая, бо я нават і не ведала, што хтосьці дзесьці фатаграфаваўся. Яны, відавочна, там такое круглае памяшканне, і дзесьці зрабілі, што выходзіла за мой карціну. І сцягі першыя я рэальна пабачыла толькі тады, калі супрацоўнікі АМАПа пачалі выкладаць іх на падлогу. І я сижу і бачу, што, аказваецца, там было 3 сцяга. Калі адбываўся канцэрт, выступала Леарда, ніхто гэтымі сцягамі не махаў? Не, там все стаялі, спакойненька слухалі такую меланхалічную музыку Леарда. Я да таго, што, можа, гэтых сцягоў там да таго, як АМАП туды прыехаў, і не было ўвогуле? Все ж таки фотаздымак зроблены да таго, як прыехаў АМАП, таму, падаецца, хтосьці з удзельнікаў все ж таки прыхваціў з сабой сцягі. Гэта, безумоўна, вельмі страшнае крымінальнае злачынства. Конечно. Мець з сабой нацыянальную сімволіку, але... Не зарэгістраваную нацыянальную сімволіку, да, таму я лічу, што 67 чалавек варты таго, каб быць пакаранымі за тое, што зрабілі адзін фотаздымак. Добра, афармлялі вас у РУСе. Так. Былі нейкія... Якія былі чаканні? Што пракручвала ў галаве? І што далей? Што мяне чакае? Были чаканні, такие, как это называется, влажные мечты, что нас всех поотпускают, конечно. Але шла гадзіна... Конечно, а як же ж еще? При нашей-то доброзычлівай міліцыі. Але шла гадзіна, шла другая, шла третья, и мы уже бачым, что уже першая гадзіна ночи, другая гадзіна ночи, никого не отпускают. И... разуменне того, што нас не адпусцяць сёння, было тады, калі маці заяўлялі, што іх дома знаходзяцца дзеткі, і што напланавалі сёння 10 быць дома, потому што яны прыйшлі на канцэрт, а яны знаходзяцца зараз у Раусе. І маці тых таксама не адпускалі. Падаецца,
Я магу памыляцца, але 3-4 маці адпусцілі з пратаколамі дадому, вот, таму што ў іх былі дзеткі. А непаўнагадовыя там глыбокай пісалі пра ноччу. тое, што было там колькі там чалавек 6 ці 7 ці нават 10 непаўнагадовых, яны таксама ўвесь час там знаходзіліся. В актавай зале Рауса непаўнагадовых ужо не было. Вот, і яны просто как-то бачна па іншай схеме в гэты Раус зашлі, вот, але па маіх дадзеных адпусцілі іх таксама глыбокай ноччу. Мы і пачалі так павольна складаць пратаколы на нас усіх, хутчэй за ўсё выклікалі нейкую дадатковых супрацоўнікаў, якія маглі бы дапамагаць складанні гэтых пратаколах. І мы з хлопцамі з РСП выехалі з Смалевічскага Рауса толькі о 5:00 вечара ў нядзелю. Вот. То есть мы, атрымліваецца, увесь час гэта прасидзелі ў актавай зале. Выехалі і куды? У Жодзіна все поехали. Спачатку быў такі еще момант, нам нікому не казалі, чаму мы затрымлены і навошта, і уже калі прашлі 3 гадзіны, людзі сталі здаваць шмат пытанняў, але нам сюды казалі, што кожнаму в індывідуальным парадку мы патлумачым, чаму ён затрыманы. Гэтага не адбылося, нікому асабліва не тлумачылі, і мы толькі зразумелі, што кожнаму пишут частку першую 23-34 уже пасля того, як першыя пратаколы пачалі з'яўляцца. 23-34. Да. Пасвяшчэнне ў беларусы. Атрымліваецца так. У Жодзіна, што было там? У Жодзіна мы прыехалі апошняй групкай, там нас было, ехала, падаецца, там 14-20 чалавек, я не скажу колькі дакладна, і нас адразу ўсіх раздзялілі хлопцаў і дзяўчат. Мы приехали і зрабілі агляд, як звычайна робіцца, і размеркавалі па камерам. Вот. Там моя гісторыя асабістая, якая такая дастаткова непрыемная, адна з самых непрыемных такіх момантаў з гэтай гісторыі, то есть у нас пасялілі вельмі халодную камеру. Я еще думаю, спадзяюся, што ў хлопцаў камера будзе пацяплее, але мы реально спалі просто в куртках, в пальчатках, шапка, капюшон. І до суда там арыштаваным не дают матрасов, и это так само уплывало там, конечно, на комфорт, потому что мы спали на таких шконках металлічных, якія из-за того, что вельмі холодно в камере, яны не могли нагреться нават от твоего тела. У нас была там батарея, и мы эту батарею грелись возле нее своими куртками, и потом худенько ложились на эти металличные шконки, чтобы хоть как-то немножечко ночью поспать. Таму вот эта вот першая ноч была вельмі такой прям зусім некомфортнай, і яшчэ ўплывала тое, што мы амаль весь дзень не кушалі, з суботы атрымліваецца, і арганізму не было как бы магчымасці вырабатываць тепло. Вот. Але прыехалі мы ў Жодзіна, нам далі вячэру, і это была такая кіслющая капуста, это, напэўна, некая как бы фішечка Жодзіна ёсць, потому что уже про эту капусту ідзе размова. Так што не зусім было магчыма кушаць з-за этой кіслаты. Таму как бы і не было энергіі для абагреву цепла, плюс яшчэ дадаць эмацыйны стан трывожны. І адсутнасць каких-либо таких добрых чаканняў, што зараз там мне дадуць штраф, я была ўпэўненая, што я мінімум 15 суток там пабуду. Слухайте, тушаная кислая капуста, это баварская кухня, что вы? Толькі півка не хвапало. И колбасок, я так думаю. Смех смехом, але ўсё ж таки цяжка было перажыць гэтыя вось суткі у Жодзіна ў чаканні суда ў такіх умовах. Так, было нелёгка. Уже на наступны дзень, калі там прыйшла больш-менш нармальная ежа, там овсяночка, бульба, супчик, тады было как-то папрасцей. І уже арганізм адаптацыя такая. Стварылася, можа, некае усведомление того, что вот, все будет так, и это ближайшие 15 суток. Але, конечно, час вот до суда, вот этот вот невызначены, як і для мяне, для тых дзяўчат, якія былі са мной ў камере, он был такой трывожны, калі вот няма гэтай нейкага разумення, што будзе далей з табой. Суд як адбываўся? Суд адбываўся, як зараз і прынята па скайпу. 67 чалавек дастаткова шмат, таму былі запрошаныя суды з
Так, і суд ішоў там 5-10 хвілін з-за колькасці людзей. У нас, в прынцыпе, былі ва ўсіх аднолькавыя фразы в протаколах, таму суддзя ўжо ведаў, што будзе далей. Ну, да. Вот тебе заводят в асобны пакойчык, там ёсць назіральнік за табой, супрацоўнік Жодзінска, вот это вот ічу, і размова з судом, суддзёй. Колькі часу заняло судовы разгляд вашай справы? Реально 5-10 хвілін, я дакладна не памятаю, але в тых умовах это выглядала вельмі натуральна, потому что все справы яны вельмі аднолькавыя, і там больш чым 10 хвілін не трэба было на одну справу. Ну, але тым не менш, былі нейкія спадзяванні на тое, што у вас атрымаецца, ці будзе магчымасць давесці суддзі, што нема за што нейкія пакаранні выпісваць? Ну, конечно, нет. Не было таких мараў, потому что і да мяне выходзілі дзяўчаты, якім давалі суткі і штрафы, і вакол я чула пастаянна лічбу 15 сутак, 15 сутак, 15 сутак. Таму нейкіх спадзеваў на тое, што прысуд можа быць справядлівым, не было. Тое, што вам не 15 сутак, а штраф, гэта стала нечаканасцю. Вот чым вы каго змаглі разжалабіць? Што гэта было? Я насамрэч няма ў мяне дакладнага лагічнага адказу, чаму са мной атрымалася менавіта так. Потому что реально до мяне выйшла дзяўчына, якая мае 2 дзетак, і яна выйшла з суткамі з гэтага кабінета суда. І я была амаль упэўненая, што мне будзе тое самае. Спакойна просто размаўляла з гэтым суддзём і распавядала яму пра тое, што як гэта і было. І калі я пачула, што это 30 базавых, а не суткі, для мяне это было вялікае здзіўленне, як і для майго асяроддзя, потому что нават мне не было чалавека, які бы мяне сустрэў, бо ўсе разумелі, што хутчэй за ўсё будуць суткі, пры тым, што трэба разумець, у мяне это такое другое спагнанне. Першае было 6 год таму, калі я рабіла такі івэнт кіно ў пераходзе. Але там быў іншы артыкул. 6 год таму гэта было іншае, разумееце? Да. Зусім іншае. Не ўсё лічыцца, але ўсё имеет значение. Дарэчы, вось мне цікава, вы калі сядзелі у камеры, мёрзлі ў камеры з дзяўчатамі, якія прыйшлі проста як наведвальнікі на удзельнікі карпаратыву, скажем так. Асабліва, да прыкладу, жанчына, у якой дзеці засталіся дома. Якія ў іх былі эмоцыі? У тым сэнсе, што што яны казалі, што ой, на чорта я папёрлася на гэты карпаратыў, а каб я ніколі ў жыцці больш гэтага РСП не чула, ці што яны казалі? Яны былі вельмі разгубленыя этой сітуацыі і шакаваныя, бо не чакалася, што і на канцэрт, пасля канцэрта можа быць такое. Але такая звонку камера выглядала вельмі романтычнай, потому что дзяўчыны былі ў чырвоных сукенках, комбінезонах чырвоных, і они такие все были с этими шаликами, прыгожыя, на абцасах. І там до нас заходзіў супрацоўнік Жодзінскага ічу і казаў: а чего вы тут такие красивые? Да, а чего же? Разгубленыя былі і такія дастаткова песімістычныя погляды. Часам задаваліся пытання, навошта ўвогуле мы пайшлі на гэты канцэрт, але і можа быць там з некага пункту адчувалася такая віна за тое, што РСП таксама ў гэтым всім, яны запрасілі нас на карпаратыў, атрымалася так. Віна іх перад РСП, што так атрымалася, ці наадварот, што звязаліся з гэтымі, як там любяць, свядомымі гэтымі змагарамі, і самі папаліся? А тут, ведаеце, што... Да па-рознаму там было насамрэч. Там такі не было нейкіх аптымістычных там матываў з-за шока, з-за таго, што там дзеткі засталіся адныя дома. Таму нічого такого оптимистичного наконт атмосферы в камере я сказать не могу.
Да, гэта непрыемна. Дарэчы, дзеля цікавасці я магу проста агучыць лічбы па выніку разгляда ўсіх пратаколаў. Так вось, усе затрыманыя атрымалі агулам, калі лічыць, 660 сутак і 13 050 рублёў штрафу. Падумайце толькі, 660 сутак. Безумоўна, гэта ўсё так агулам, калі складваць, но вот людзі пайшлі адпачыць на канцэрт, нікому не перашкаджалі. А тут зладзілі... У лесе. У лесе. А тут зладзілі цэлую спецаперацыю, а мап прыехаў аднекуль там з Мінску. З Мінскай вобласці. З Мінскай, ну, дзесьці яны базуюцца, Мінскай вобласці, хутчэй за ўсё ў Мінску і базуецца частка. Хаця, можа, і не, але тым не менш, не са Смалевіч прыехалі. Пёрліся невядома адкуль. Бензін, усё там, чалавека гадзіны аплачвалі, прэміальныя за тое, што такую тэрарыстычную банду захапілі. А яны, дарэчы, вельмі смяяліся пра тое, што мы думаем пра іх прэміі. Бо мы шмат часу правялі ў актавай зале, і, конечно, уже былі размовы з этими амапаўцамі, которые постоянно нас там кантралявалі. Вот. И да, они постоянно усмехались из того, что мы думаем про их премии. Яны как бы не за прэмію і ўвогуле не за зарплату, а за ідэю вот, ганяюць такія мерапрыемствы. По приказу они гоняют такие мерапрыемствы. Ці атрымалася... Раней вот я ведаю, што людзей тады выводзілі з камер у калідор, і яны фактычна вот все чакалі, такая была чарга, пакуль разглядаць, суд будзе разглядаць твою справу. І можна было перагаварыць там с, ну, можа быць, коротко, хотя бы там пару словамі с кімсьці са знаёмых. У дадзеным выпадку, я так разумею, такой магчымасці не было. І хлопцаў з гурта ўжо пасля таго, як вас прывезлі ў Жодзіна, ты ўжо і не бачыла. Нет, мне пашанцавала. Аднойчы, пакуль я стаяла, чакала так мовіць, свайго вызвалення ўжо, калі мяне прыйшлі наш басіст і вакаліст-клавішнік Паша і Эндрю, і я успела ім там крыкнуць про тое, што мне штраф, а яны гэты момант шлі на суд. Вот тады я іх апошні раз бачыла. Якая ў іх была рэакцыя такая? Что-то тут не то! Я думаю, што у іх была рэакцыя спадзеву на тое, што іх справы могуць быць разгледжаныя дзесьці падобным чынам. А потым на наступны дзень я адразу паехала на суд да нашага бубнача і вакаліста, гітарыста Сашы Кавалёва і Дениса Тарасенко. Іх судзілі ў Салігорскім суде. Вот, ну і там я таксама чула, што як яны выступалі на судзе. Як ты думаеш, ну вот увогуле для хлопцаў, наколькі гэта ўсё было, ну, я не ведаю, шокам, нечаканасцю, здзіўленнем? Ведаеце, што мы восень мы былі да гэтага гатовы. Тады РСП шмат выступала па дварах, это вядома, мы рабілі онлайн-канцэрты. Таму тады чаканняў пра тое, што могуць атрымаць, было больш, чым зараз. А зараз нешта мы ўжо так рэлакснулі і расслабілись, што не былі гатовы. І калі б былі, то апрануліся бы цяплей. Але калі ўжо момант настал, нас драмалі і везлі в этом раусе, то мы тады ўжо самі паміж сабой дамовіліся, што да, реально, акром 15 сутак няма тут ніякага іншага выйсця. Я памятаю, раней вот казалі про тое, што, скажем, музыка, асабліва рок-музыка, ён павінен быць пастаянна галодны і без грошай, бо тады ён больш злы і больш яго добрыя песні атрымліваюцца. А зараз вот як можна ставіцца да вот беларускіх музыкаў? Калі ты пасядзеў на 15 сутках, то ў цябе альбомчык наступны будзе. В стиле шансон. Прычым такі у добрых традыцыях не французскага, а такого расійскага турэмнага шансону. Да? Да, такія жартачкі у нас былі. Але все равно творчасць — это то иллюстраванне того, что адбываецца внутри. Вот. І это дастаткова стрэсавая сітуацыя. Я мяркую, што у хлопцаў яна таксама неяк адлюструецца праз творчасць, потому што трэба неяк этой эмоцыі выразіць. Ну, а далей? Поедете яшчэ канцэрцік, ну, там,
сутак праз 30 там, зладзіць у якім-нибудь на якой базе адпачынку? Справа ў тым, што зараз эта сітуацыя атрымала такое вялікае публічванне, і у меня, конечно, ёсць хваляванні за атрыманне гастролек на будучыню. Вот. Я не ведаю, як это все будзе далей развівацца, таму я не ведаю, якім стане выйдуць хлопцы. Спадзяюся, конечно, што яны мужна вытрымаюць все эти 15 сутак і потым там прызвычаюцца і все будзе окей. Але, конечно, для такіх музыкаў, для такіх людзей канцэрты — это просто такая асалода, што адмовіцца ад іх просто няма ніякага шансу, магчымасці, няма такого шляху адмовіцца ад канцэртаў. Слухай, ну а чаго ім не вытрымаць? Ну ладно, там я не кажу пра якога-нибудь там Ангуса, да прыкладу, там што яму там 15 сутак, толькі ў кайф. Але вот нават калі Памідораў альбо Леслі Наважылаў здолелі там не толькі нормально провести сутки, але потым рассказывали мне тут так, что быццам мы тут стендап-шоу мне ладили, рассказываючи про тое, что адбывалася. Так что ж, хлопцы с РСП не переживуть. Думаю, что... Переживуть, конечно, таму запрашайце іх пасля того, як яны адбудуць свае 15 сутак і самі распавядуць, што там адбывалася. Абавязкова, і вы, як менеджерка гурта, я думаю, арганізуеце нам такую сустрэчу. На развітанне, Настасья, можа, ведаеце што-нибудь? Была такая інфармацыя, што калі амапаўцы прыехалі, то ну, яны нібыта ехалі па сігнале, што ім там хтосьці патэлефанаваў, ці там якім там чынам там перадаюць ад ад гэтых людзей паведамленні, што, маўляў, тут прыязджайце, тут такое забароненае нешта будзе. Ну, маўляў, хтосьці падставіў. І былі нават падазрэнні, што, можа быць, это зрабілі нейкія самі уладальнікі гэтага базу адпачынка. Вот вы не цікавіліся, якім чынам вот адкуль пайшла інфармацыя, калі нават музыкі толькі за там пару гадзінаў да канцэрта даведаліся, дзе ён будзе. Так, конечно, мы про гэта размаўлялі, і тут няма ніякай у мяне рэальнай інфармацыі, акром падазрэнняў, это трэба разумець. Адно з падазрэнняў — это тое, што змяніўся дырэктар этой базы адпачынку, і нібы ён былы ідэйны амапавец пра гэты івэнт і распавёў. Але ну, я не ведаю, наколькі сур'ёзна да гэтай інфармацыі ставіцца, это такое толькі чуткі, і з-за таго, што няма ніякай іншай версіі, падаецца, што это праўда. Ну, я, мне асабліва нават і не зусім ёсць розніца, хто там нас здал, і ці не здал, і што это такое адбылося. Таму, ну, падазрэнні такія. Настасья, пасля таго, як сёння агучылі прысуд нашим калегам, дзяўчатам з Белсату, шмат хто, ну, у кагосьці наадварот такая, ну, как бы стрыжань, і мы ўсё адно там нешта там даможемся, у іншых песімізм, і што, ну, нічога ў нас не атрымаецца. На кожнага чалавека, но, безумоўна, ўплывае такая сітуацыя по-рознаму. От ты, як пабывала сама ў гэтай сітуацыі, якое у цябе, вот, які настрой зараз пануе ў арганізме? З-за того, што мае блізкія людзі знаходзяцца зараз там, у мяне вельмі такі песімістычны настрой. Але калі з прыцэлам на будучыню, шэф, всё прапала или ўсё адно даможемся? У любым выпадку это калісьці скончыцца. Ну што ж, на гэтай аптымістычнай ноце, у чаканні вызвалення з жодзінскай турмы музыкаў гурта «Разбітае сэрца пацана», мы развітваемся з менеджеркай гэтай каманды Настасьяй Доль. Дзякуй, Настасья. Дзякуй, што запросілі. Дзякую.